Спыніць гвалт і затрыманне невінаватых людзей заклікала бюро дзярждэпартамента ЗША кіраўніцтва Беларусі. 21 гадзіна, як заўсёды, аб'ектыў агляд самых важных тэмаў дня. У студыі Кірыл Смеглікаў і ў скароце пра галоўнае выданне. Вынік году рубель абясцэніўся, а кошты выросли. Все подорожало. И молочные продукты, и хлеб. Все подорожало. Все. Даже посмотрите проезд. Зарплата не поднялась ни на копейку, а проезд у нас за год сколько? 3 или 4 раза поднялся. У пратэстаў няма ні выходных, ні святаў. Беларусы Москвы солидарныя з суайчыннікамі. Мы будем выходить до того дня, когда наша краіна не будет вольной. 2020 год провялі і атрымалі страту 22,5% моцы беларускага рубля. Гэта найгоршы дэвальвацыйны паказнік сярод краінаў постсавецкай прасторы. Што будзе з беларускім рублём сёлета, высвятляла Юлія Тяльпук. Без абвалаў, панікі і чэргаў пад абменнікамі, але на 22,5% летась дэвальваваў беларускі рубель. Кошты ішлі ўгару. Все подорожало. И молочные продукты, и хлеб. Все подорожало. Все. Даже посмотрите проезд. Зарплата не поднялась ни на копейку, а проезд у нас за год сколько? 3 или 4 раза поднялся. Из бытовых таких, химчистка, например, это ремонт одежды, вообще не прислониться, что называется. Все абсолютно, мне кажется, все дорожает так незаметненько, как бы потихонечку. Вот тактика, понимаете, мы не можем так точно сказать, что, вот, например, вот сегодня так заметно, прямо так резко. Мы сегодня можем сказать, что ввели новые налоги. Леташняя інфляцыя магла быць большаю, а падзенне рубля мацнейшым. Нацыянальнаму банку удалося часткова стрымаць гэтыя паказнікі. Потому что обвал экспорту больше на 15%, вельмі дрэнная знешнеэканамічная кан'юнктура, складанасці ўнутры краіны, замарозка шмат таксічных актываў і капіталу, прывяла до таго, што магло бы значна горш быць. Але зноў замарожаныя, адложаныя пытанні, яны застаюцца на 21 год. Сёння ў абменных пунктах долар па 2,6, еўра па 3,19. Валюту людзі стараюцца не здаваць. Што з даверам насельніцтва да роднага рубля? Не дай бог обвал. Все эти разговоры, обещания, обещанки, цацанки, это просто позор. Я резидент Республики Беларусь, я доверяю белорусским деньгам. И четверостишье. Широкасная моя родная, много мне лесов, полей и рек, где совсем не дышит человек. Когда президент говорит, что курс не поменяется или там не будет никакого обвала, то обязательно жди какой-нибудь беды. Поэтому, да, все наоборот. Никакого абсолютно доверия нету. Эканамічны аглядальнік Белсату Станіслаў Івашкевіч лічыць, што ўлады будуць з усіх сілаў пазбягаць абвалу ў распачатым годзе. Калі рубель аслабее занадта моцна, то на тыя рублі, якія паступаюць у бюджэт праз падаткі, немагчыма будзе сабраць дастаткова долараў для выплатаў па замежным доўгу, які ў нас вельмі высокі. Цяпер выплаты па замежным доўгу забіраюць з бюджэту каля 10%. Пасля рэзкай дэвальвацыі гэтыя сумы могуць вырасці нават утрая. Таму ўлады трымаюць высокімі адсоткі па дэпазітах, каб грошы захоўвалі ў банках, ды стаўкі па крэдытах для насельніцтва і прыватнікаў, каб не пазычалі. Гэта, аднак, стрымлівае не толькі рубель, але таксама развіццё эканомікі і прыватнага сектару, то бок б'е па падатках. Праз зніжэнне занятасці людзі перадусім адчуюць на сабе гэты крызіс, а дэвальвацыю улады будуць стрымліваць як толькі магчыма, таму што у іншым выпадку это будзе азначаць неадкладны дэфолт. Ярослаў Романчук падкрэслівае, што цярпяць у такой эканамічнай сістэме перадусім людзі з невялікім даходам і прыводзіць прыклад. Пораздают амапаўцам кредиты льготные на жилье, на разные там цацкие рэчы, да, то за 10 годов при допомозе гэтых податков, при допомозе инфляции и девальвации, по сутности, они там атрымаюць бонусы, там, кто там $40 тысяч, кто $60 тысяч. Таким чынам грошы насельніцтва будуць пераразмеркаваныя ў кішэні тых катэгорыяў, якім дзяржава забяспечвае ільготнае жыццё. Юлія Тяльпук, Белсат.
Тым часам у пратэстаў выходных няма. Сотні беларусаў па ўсёй краіне працягваюць дэманстраваць уласную нязломнасць. Наш наступны матэрыял складаецца з відэа сённяшніх пратэстаў. Адаслалі нам іх вы, нашы гледачы. Меў выйсці на волю пасля 72 гадзінаў, праведзеных у ізалятары без прад'яўлення абвінавачвання, аднак застаўся за кратамі на чарговыя 3 дні да суда. Нібы па іншым пратаколе. Гаворка пра берасцейскага актывіста Андрэя Шарэнду, затрыманага 29 снежня ва ўласным двары. Не сказали, что за постанова, ніякі артыкул. Только пасля звонка у ІВС мне сказали, что нібыта 23:34. А что, які суддзя, абсолютно ніякіх звестак не даюць. Я некалькі разоў тэлефанавала у канцелярыю, там таксама робяць выгляд, што нічога не ведаюць, то ж поўнае беззаконне. У сталіцы ж і Менскім раёне з 31 снежня да 1 студзеня сілавікі ладзілі рэйды ў дварах, вядомых пратэставай актыўнасцю. Затрымалі і даставілі ў пастарункі міліцыі прынамсі 7 асобаў. 2 з іх адправілі ў ізалятар на Акрэсціна. Пра гэта ў тэлеграм-канале спіскі задержаных паведамілі валанцёры. Афіцыйнай жа інфармацыі пра затрыманне ў навагоднюю ноч прэсавая служба Міністэрства ўнутраных справаў не падавала. Таксама сёння выявілася, што следчы камітэт адмовіў вызваліць з-пад арышту пад паруку журналістку Белсату Кацярыну Андрэеву. У панядзелак у тым самым хадайніцтве адмовілі таксама нашай каляжанцы Дар'і Чульцовай. Дзеўчыны затрымалі падчас стрыму пра акцыю памяці збітага Рамана Бандарэнкі. Абедзвюм выставілі крымінальнае абвінавачванне ў арганізацыі і рыхтаванні дзеяў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Акцыі салідарнасці з беларусамі, якія змагаюцца за сваю свабоду, праходзяць па ўсім свеце, не выключэнне Масква. Да беларускай амбасады прыходзяць неабыякавыя беларусы, якія жывуць у Расіі. Хто гэтыя людзі? У матэрыяле маіх калегаў. Цягам 5 месяцаў штовечар неабыякавыя беларусы сустракаюцца насупраць беларускай амбасады ў Маскве дзеля падтрымання сваіх суайчыннікаў. На плакате малая толика погибших людей. Последний самый такой нашумевший, скажем так, и вопиющий случай – это гибель Романа Бондаренко, 31 год, художник, очень светлый человек. Но я надеюсь, что победа близка. Святлана былая рэаніматолог. 10 гадоў адпрацавала ў шпіталі хуткай дапамогі ў Менску. Ужо 20 гадоў, як жыве ў Маскве. Ад пачатку жнівеньскіх пратэстаў рэгулярна прыходзіць сюды, на вуліцу Марасейка, дзе месціцца амбасада Беларусі. Мне еще в августе удалось побывать в Минске с родными и даже выйти на тот знаменитый марш, который мы все думали будет
переломным. Адной з першых на акцыі пратэсту да амбасады пачала прыходзіць Наталья. Яна працуе ў Маскве 25 гадоў. Нягледзячы на тое, што кабета даўно не жыве ў Беларусі, падзеі на радзіме не пакінулі яе абыякавай. Когда я увидела, что женщины вышли за своих сыновей, за своих мужей, которых арестовывали, избивали, я то же самое чувствовала. То есть я не могла ни есть, ни спать, ни что-то делать. Я даже уволилась с работы. Давно хотела, но вот это был еще как бы такой толчок. Сергей у Маскве амаль 11 гадоў. У акцыях пачаў удзельнічаць яшчэ ўлетку. То, что зараз отбывается в Беларуси, оно пачалося не сегодня, оно пачалося в 95-м году. Мы будем выходить до того дня, когда наша краина не будет вольной. Очень надеюсь, что это все закончится быстро, ну то бишь до победы. Ігор прыходзіць да амбасады штонядзелю, пачынаючы ад жніўня. У Маскве ён больш за 20 гадоў. Працуе на будоўлі. Кажа, што гатовы пратэставаць да перамогі, нават нягледзячы на маразы. У дзень здымак у Ігора быў дзень народзінаў. Надежда греет, землячество греет. Что вы себе пожелаете? Себе? Ну нет, себе как-то, не знаю, Белоруссии, чтобы все-таки прошла этот путь достойно и быстрее победила во всем этом. Ніводны дзень акцыі не абыходзіцца без умешательства полиции. Нам постоянно подходят, если мы стоим с плакатами, у нас всегда фотографируют паспорта, то есть и очень часто просят плакаты убрать. Были ситуации, когда нам не разрешали доставать символику, тоже просили убрать. Вот, бывает, просто приходят, просят одеть маски и уходят. Очень по-разному. На акцию выходят и тыя, хто пацярпеў ад рэжыму Лукашэнкі летась у жніўні. В ночь с 10 на 11 меня схватили в центре Минска, и до 15 числа я был в Окресте. Я вернулся весь синий. Синие ноги, синие руки. Артём жыве ў Цверы. У Маскву прыехаў адмыслова, каб сёння ўпершыню выйсці да амбасады. Апошнія 2 месяцы ён адбываў стажыроўку ў адной з праваабарончых арганізацыяў. Дакументаваў факты гвалту, катаванняў і жорсткіх затрыманняў у Беларусі. Тут реально трибунал. И стоит за этим именно Александр Григорьевич Лукашенко. Он не может об этом не знать. Нягледзячы на дзеянні паліцыі ды на халоднае надвор'е, для беларускай амбасады штодня гучыць. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Оксана Гандзюк, Олесь Яшченко, Белсад. У Казахстане адмянілі смяротнае пакаранне. Закон аб ратыфікацыі міжнароднай дамовы на забарону пазбаўлення жыцця сёння падпісаў прэзідэнт краіны Касым-Жамат Такаев. Выключэнне можа быць у ваенны час, калі асоба, што здзейсніла асабліва цяжкое злачынства, прызнае сваю віну. Гэтак Казахстан далучыўся да другога факультатыўнага пратаколу да міжнароднага пакту аб грамадзянскіх і палітычных правах. Першым крокам было ўвядзенне мараторыю на кару смерцю, які дзеяў у гэтай краіне з 2003 года. Беларусь жа застаецца апошняй краінай у Еўропе, дзе ёсць кара смерцю. За ўвесь час пасля выхаду з СССР у нашай краіне былі вынесеныя больш за 300 смяротных прысудаў. Ну а тым часам новы 2021 год толькі пачынаецца, а ўжо стаў рэкардсменам. Сіноптыкі зафіксавалі ў Беларусі анамальна цёплае надвор'е. Так цёпла ў першы дзень новага года ў Беларусі не было ніколі. Абсалютны рэкорд назіраўся у Брагіне. 1 студзеня тэмпература паветра тут дасягнула 7,2 градуса паводле Цельсія. У апошні дзень 2020-го таксама тут было +8. Ці падабаецца такое надвор'е беларусам, мы запыталіся ў мінакоў. Зима должна быть, соответственно. Не должна такой зимой быть теплой и влажной. По моему мнению, Новый год должен быть холодным, со снегом, с морозом, а теплый нет. Не подобается, потому что хочется снега, хочется, чтобы вот как раньше было, морозик такой, снежок, чтобы можно было и с детьми выйти, и на санках покататься. Наверное, что-то происходит в природе, поэтому... то есть причины я не знаю. Мне кажется, что от нас это не зависит. Это что-то свыше. Нам бы хотелось, чтобы было побольше снега, также интереснее, веселее, и детям то же самое. И в снежки поиграться, и на санках покататься. Нам бы хотелось, чтобы побольше снега было. Климат меняется. Вот сколько ученые доказывают, что уже, говорят, и, наверное, обратного возврата не будет такой зимом. Будет уже, наверное, теплеть европейская зима. Атлантика, наверное, к нам движется ближе.
А следующих зим тоже ничего не жду хорошего. И, видимо, в этом году тоже зимы не будет. Все печально и тоскливо. На улицу даже выйти противно. Ну, если честно, я люблю снег. Мне нравится, когда снежок и морозец. Но природа нам дает это, значит, мы должны это принимать как должное. Клімат змяняецца і ўсё змяняецца. Больш навінаў чытайце ў нашым тэлеграм-канале. З-за розных блакаванняў інтэрнэту ў Беларусі гэта пакуль надзейны спосаб заставацца ў курсе апошніх падзеяў. У студыі працаваў Кірыл Смяглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.